На пачатку сакавіка гэтая культура выйшла ў топ пераваг пакупнікоў, але асаблівы ажыятаж у магазинах не стаў тэндэнцыяй. Актыўны попыт працягнуўся толькі некалькі дзён, і зараз сітуацыю спецыялісты характарызуюць як стабільную. В структуре объемов продаж отечественная гречка занимает в пределах 20-30% удельной отечественной гречки. И да, и те мероприятия по увеличению объемов госзаказа, увеличению посевных площадей, мы надеемся, конечно, значительно увеличить долю отечественной гречки. Россия, Украина и краіны Прыбалтыкі. Географія імпарту крупы досыць шырокая. Зараз сітуацыя павінна змяніцца. Удзельная вага айчыннай грэчкі можа дасягнуць 70%. Пры гэтым тавар сацыяльны. Максімальная гандлёвая надбаўка рэгламентавана не больш чым 20%. Прыйшоў, бачыў, набыў. Але для таго, каб крупа трапіла ў гандлёвыя сеткі, яе трэба вырасціць. Сёлета пасяўная плошча гэтай культуры ў рэгіёне павялічылася ў 5 разоў. У лічбах 4,5 тысячи гектараў. Культура со сваім характарам, цеплолюбівая. Семена на сегодняшний день в хозяйствах практически всех есть. Завершается приобретение их. Сама культура сеется уже при температуре более 10 градусов, то есть, и чтобы она не попала под заморозки. То есть это с 10-го, этот год немного теплее, раньше начался. Да сяўбы грэчкі ўжо прыступілі ў 9 раёнах. Самыя вялікія плошчы пад гэтую культуру адвялі ў Ганцавіцкім. А сярод першых па тэмпах Драгічынскі і Камянецкі. У адкрытым акцыянерным таварыстве Відамлянскае пытанне ўзнасеннем няма. Тут свае запасы, якія вырасцілі ў минулым годзе на суседнім поле. Сейчас пошли дожди, стараемся чем быстрее побольше посеять, куда есть влага. В прошлом году поступили раньше к посеву, потому что погода позволяла. Вырошчваць культуру няпроста. Калі да глебы яна не пераборлівая, то на ваганне тэмпературы адгукаецца актыўна. Але ў гаспадаркі свая адпрацаваная тэхналогія. І нягледзячы на цяжкасці вырошчвання культуры, тут сцвярджаюць, сеяць грэчку выгодна. Мы ищем всегда ниши, на которых можно заработать деньги. Одна из ниш – это гречиха и проса, крупяные культуры. На этих площадях мы не вырастим ни 700, ни 900 центнеров, ни сахарной свеклы, и зерна мы тут 50 центнеров не получим. А гречиха и другие крупяные культуры – это ниша, на которой мы можем тоже заработать какие-то деньги. И всегда с хорошей рентабельностью, это подчеркиваю. То есть они площади небольшие, но она всегда это какая-то денежная поддержка. Плануецца, што ўраджай грэчкі сёлета складзе не менш за 6 000 тонн, да і ўборкі прыступяць у канцы лета. Пасля перапрацоўка крупы і ў гандаль. Так што аграрыі запэўніваюць, без кашы беларусы не застануцца. Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».